Максим Танк. Спаткання. 1936 год. Ну што ж скажы, што ў вас чуваць? Пачаў стары прасенажаць. Успомніў жыта і авёс, а вочы мокрыя ад слёз. А потым я загаварыў: нічога, год я перажыў, ды не адзін сядзіць нашмат, прывыклі трохі да крат. Ну як там мама і сястра, пора ўжо на зіму араць, а як там кратаецца дзед, ім занясі ад нас прывет. Нічога, мы-то жыць жывём, вось ты тут сохнеш за муром. Я ў торбе сухароў прынёс, а вочы мокрыя ад слёз. Не плач, мы вернемся вясной, і ў поле выйдзем грамадой, сустрэнем новы ўсход зары, не плач і не бядуй, стары. Вясной светлую закрат, сяўнёю поўную зярнят, нас выйдзе шмат, як цёмны бор, на скібыр чорная разор. Стары, я знаю, верыць мне, і сам гаворыць аб вясне. Здаецца, падужэў, падрос, хоць вочы мокрыя ад слёз.